Ягоное имя непарывно звязано с несвіжым, як і гісторыя цэлай лініі роду Радзівілаў. Але менавіта гэты дзяржаўца і мецэнат аднавіў веліч і прыгажосць родавага ўладання, пацярпелага ў віхуры паўночнай вайны. Сын вялікага канцлера вялікага княства літоўскага караля Станіслава Радзівіла прыйшоў у свет у 1702 годзе і атрымаў імя Міхал Казімір. Бацькі падчас ваенных дзеянняў са шведамі былі вымушаны пакінуць радзіму і вярнуліся ў вялікае княства літоўскае, калі хлопчыку было ўжо 6 гадоў. Атрымаўшы добрую хатнюю адукацыю, Міхал Казімір Радзівіл, як было модна ў тыя часы, выправіўся ў падарожжа па еўрапейскіх гарадах. Асабліва ўпадабаў малады магнат Парыж, дзе правёў шмат часу, а сярод ягоных сяброў апынуліся малады кароль Францыі Людовік XV і партугальскі каралевіч Мануэль. Сталення Міхала Казіміра Радзівіла прыпала на тыя часы, калі Рэч Паспалітая з магутнай некалі дзяржавы ўжо ператварылася, як тады казалі, у заезную карчму для войскаў больш магутных, для войскаў моцных суседзяў найперш Расіі. Дзяржава ўяўляла сабой не канфедэрацыю кароны і княства, а па сутнасці канфедэрацыю магнацкіх груповак і уладанняў, якія вялі паміж сабой бясконцыя войны, дбаючы не пра нацыянальныя інтарэсы, а імкнучыся з дапамогаю суседзяў і найперш Расіі задаволіць уласныя амбіцыі, дасягнуць уласных мэтаў. А пасля было вяртанне на радзіму ў родавы Нясвіж. Галоўная рэзідэнцыя Радзівілаў у той час знаходзілася ў занядбаным стане. Замак быў разбураны шведамі ў час паўночнай вайны. Малады магнат вырашае аднавіць свае ўладанні і з імпэтам бярэцца за справу. Пастановай ад 26 ліпеня 1724 года Міхал Казімір Радзівіл пацвярджае усе ранейшыя прывілеі Нясвіжа і дазваляе карыстацца гарадскімі правамі ўсім прыезджым з гарантыяй поўнай асабістай і маёмаснай свабоды. Баннямі магната адбудоўваецца замак, аднаўляюцца і ўзводзяцца новыя гарадскія збудаванні. Горад, ператвораны амаль у пустку, зноў вяртаецца да жыцця. Разам з тым Міхал Казімір дбае не толькі пра абарончую моц Нясвіжа, але і пра эканамічны дабрабыт. Магнат стварае новыя рамесніцкія цэхі, а пасля першыя ў вялікім княстве літоўскім мануфактуры. Вернай памочніцай і натхняльніцай магната стала ягоная жонка Францішка Уршуля з роду вішнівецкіх. Яе намаганнямі аднавілася традыцыя кнігадрукавання ў Нясвіжы, быў упарадкаваны родавы архіў і пашырана замкавая бібліятэка. Апроч таго, Францішкай Уршуляй Радзівіл быў створаны ў сваіх уладаннях самабытны тэатр, п'есы для якога пісала яна сама. Дарэчы, сваю ласкавую мянушку рыбанька Міхал Казімір Радзівіл атрымаў за тое, што і сам любіў расказваць розныя аповеды, а асабліва пра сірэнаў ды русалак. Дарэчы, вот эта наяўнасць мянушкі это такая пячатка адметнасці асобы. Радзівілы мелі такія мянушкі, у гісторыю ўвайшлі як сіротка, як паня каханку, это вот індывідуальнасць асобы.
У 1744 году Михаил Казимир становится воеводом Виленским и великим гетманом Великого князства Литовского. Это значит, одним из первых особов у господарстве. А не свіж часом перетворяется у саправды квітнеючий город. У 1747 году Михаилом Казимиром на базе кадетского корпуса была заснована войсковая академия, первая на землях Великого князства Литовского. Ее наученцы выучали замежные и классичные мовы, практиковались в верховой езде и фехтовании, а так само занимались танцами и маляванием. Академия заклала тривалую традицию войсковой адукации у Несвіжі. Поводле своих политических прихильностей Михаил Казимир развил, выглядая особую непоследовный и суперечливый, что, зрешты, у те часы не было редкостью. В 1734 году уласные войски Михаила Казимира допомагали российскому генералу Льву Измайлову разгонять шляхетские дела прихильников Станислава Ляшчинского. Только при конце своего життя, у 1756 году, Михаил Казимир изменил свои погляды и вырашил створить мощную антироссийскую партию. И он уклал у гэта шмат сил и уласных сродков, але, на жаль, задума скончилася провалом. Час был страченный, и гістарычны гадзіннік по сутнасці уже отличивал апошнія десятигоддзі існавання Речи Посполитой. Михаил Казимир Радзівіл покинул гэтый свет, не доживши месяц до своего 60-годия. И он стал прикладом разважливого державцы, щедрого мецената и клопотливого господара. На жаль, таких магнатов становится все менее. И навод сын Михаила Радзівіла, знакомитый пане Каханку, уводил историю не доброчинностью, а дикими выбриками и забавами. Але тая история еще напереди. Калі казаць пра агульнадзяржаўную палітычную дзейнасць Радзівіла Рыбанькі, то тут ацэнкі будуць хутчэй негатыўныя. Ён належаў да прасаксонскай партыі, прарасейскай партыі. Ён падтрымліваў саксонскую дынастыю, нават ваяваў за яе. Гэта значыць, прычыніўся да таго, што Рэч Паспалітая стала сатэлітам Расіі. І ў гэтым плане, ў гэтай палітыцы інтарэсы яго ўласнага роду ставіліся вышэй, чым інтарэсы айчыны.